Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз акаўнты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. Са сваім патэнцыйным кандыдатам у прэзідэнты вызначыліся і зацятыя байкотчыкі з грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь». Вылучаць вырашылі рэжысёра кінадакументаліста Вольгу Мікалайчык. Пра тое, на што спадзяецца «Еўрапейская Беларусь» і якія ў кампаніі мэты удзелу ў выбарах прэзідэнта, мы сёння і пагаворым з маёй госцей Вольгай Мікалайчык. Добры дзень, Вольга. Прывітанне. Ты ўжо ўсё пераблытаў, таму што я не ад кампаніі «Еўрапейская Беларусь», я пакінула кампанію «Еўрапейская Беларусь», і зараз я як кандыдат пратэсту ад Мікалая Статкевіча у салідарнасць з ім, бо яго не могуць зарэгістраваць. Вот так вось, як усё рэзка. Тады давайте з самага пачатку. А чаму вы вырашылі пакінуць «Еўрапейскую Беларусь»? Справа ў тым, што 2 гады таму БНК вылучыла Міколу як адзінага кандыдату прэзідэнты. І мы працавалі над гэтым пытаннем весь гэты час. І таму, калі Мікола як кандыдат па-за межамі застаўся «Еўрапейскай Беларусі», то і абвесціў кампанію, што я набіраю 30 салідарных са мной кандыдатаў пратэсту замест мяне, замест самого Міколы, так, то я не вагалася ні секунды. Я пайшла да Міколы, таму што і ліставалася з ім, пакуль ён у турме сядзеў. Я заўжды падтрымлівала яго з Марынай, і мы сябравалі, і інакш не магло быць. Я Міколу ведаю вельмі шмат год. Я вельмі Ну, шаную яго. Я разумею, да, але ці не атрымліваецца, што это такая здрада сваёй грамадзянскай кампаніі? Вот колькі гадоў вы былі актывісткай кампаніі «Еўрапейская Беларусь»? Ніколькі. Я была актывісткай кампаніі 1,5 гады. Просто до гэтага мы ўвесь час движуху разам рабілі. Я в кампанію уступила, калі мне ўручылі прэмію «Хартія 97» за мужнасць 2 гады таму, 1,5 гады таму. Да гэтага я пазіцыянавала сябе як грамадская актывістка, рэжысерка. Просто ўвесь час журналісты чамусьці мяне далучалі да кампаніі, таму што весь час з хлопцамі движуху рабіла на вуліцах Менску, і мы разам на всех фото былі. Я вельмі шаную Саннікова Іру Халіпу, кіраўнік Саннікова, кіраўніка кампаніі, і дасюль яны застаюцца маімі паплечнікамі, маімі таварышамі, і Макс Вінярскі, Лёня Кулакоў, іншыя дзяўчаты, хлопцы. Няма праблемы, няма. Просто гэта мой крок дзеля таго, каб узмацніць пазіцыю чалавека, якога я шаную. «Еўрапейская Беларусь» зараз не падтрымлівае Міколу як кандыдата агульнага, у іх свае планы. А я вырашыла ісці з Міколай. Вось і ўсё. Добра, ўсё ж такі вернемся да самой Вольгі Мікалайчык і як яна мне до гэтага часу больш была вядомая менавіта як рэжысёр, кінадакументаліст і гэтак далей. Выдатныя фільмы. Навошта вам гэтае трэба? Я не кажу, конечно, сядзіце дома, варыце боршч, але ну, здымаць дакументальнае кіно у сённяшні час не менш важна нават з пункту гледжання палітыкі і ўсяго астатняга, чым займацца гэтай палітыкай. Ведаеш, я думала над гэтым пытаннем. Не так шмат жадаючых на маё месца. Я маю на увазе, як грамадская актывістка, выходзіць на вуліцы, зарабляць штрафы, зарабляць праблемы ў жыцці, ісці на турму на Акрэсціна на суткі. Я лічу, што ўсё ж такі зараз моя місія менавіта вот в грамадска-палітычнай дзейнасці, таму што тут я магу прынесці, я адчуваю свае сілы, і я магу прынесці некі плён для перамены сітуацыі. Вельмі цяжкая сітуацыя. Я думаю, што мае дакументальныя фільмы і новыя задумкі нікуды не дзенуцца. Я уже і як сцэнарысты, як я спевы пішу, кнігу, бо напісала, прэмію Аляхновіча за яе атрымала год таму. Яна не вы за невыданую кнігу, бо вось там шмат аповедаў. Мне будзе па якіх сцэнарах рабіць фільмы, калі мы зробім сваю краіну вольнай і я смагу ў сваёй краіне спакойна займацца кінарэжысурай. Зараз трэба. Працаваць у накірунку вызвалення. Вольга, ну ўсё ж таки вы даўно ўжо займаецеся такой грамадскай дзейнасцю, грамадскай актыўнасцю, і вот скажите, ці вы у сваім уласным вопыце не пераканаліся, что гэта мала што можа даць вот на сённяшні момант, вот удзелу ў выбарчых кампаніях маю на увазе? Я у выбарчай кампаніі беру удзел не дзеля таго, каб сябе папіярыць. У мяне іншая задача. Мы кандыдаты пратэсту. То бок я у межах кампаніі смагу легальна знаходзіцца в мірных пікетах на вуліцы без пратаколаў. Гэта асноўная прычына, па якой я іду у кандыдаты пратэстаў, разумееш? Вось. Добра, кандыдат Мікола Статкевич быў у нас у студыі, ён тлумачыў сваё бачанне вот гэтай сваёй тактыкі і стратэгіі удзелу у выбарчай кампаніі. Але мне просто цікава, ён то ладно, яго бачанне, можа быть, там генерал бачыць одно, а салдаты бачаць іншае. Вот як вы бачыце сваю ролю, апроч таго, что вы стаіце у пікетах пратэсту, вот і что? І што, я ж была кандыдатам у дэпутаты ў кампаніі. Я абышла каля 2000 кватэр. Я 3 месяца адстаяла ў цэнтры горада ў пікетах. З вялікай колькасцю я пагутарыла беларусаў. Я бачу карціну рэальную. Я не читаю пра яе в СМІ альбо в сацыяльных сетках. Я кантактавала і камунікавала з вялікай колькасцю людзей розных слаёў сацыяльных. І я ведаю, што мне рабіць. То бок то, што я бачу, вельмі сумна у плане, што наша карціна грамадскай супольнасці вельмі кепская, таму што зараз менавіта тая грамадская супольнасць, якая мусіць кантраляваць уладу, яна знікла. Разумееш, это вельмі прыкра і страшна і небяспечна, вельмі небяспечна, таму што якраз такі гэта та інстытуцыя, той інструмент, які мусіць кантраляваць уладу і спыняць яе на шляху рэпрэсіяў у дачыненні да грамадскай супольнасці, разумееш, да грамадзянаў беларускіх. І моя задача, ну, як атрымаецца, гэта лепей, чым сядзець на канапе ці у прыгожай сукенцы недзе, я не ведаю, в офісе. Як атрымаецца, але я веру ў тое, што нам удаецца вось на гэтых мірных пікетах, вось на гэтых кампаніях все ж таки варушыць этую багну, этую клоаку і абуджаць людзей, абуджаць грамадскую супольнасць, таму што гэта адзінае, што можа ўплываць на ўладу. Это адзінае, што, я ўпэўнена, это адзінае, што прымусіць Лукашэнку сысці. Добра, Вольга, давай пачнем з пачатку. Наколькі я ведаю, па-першае, вы невыязная па рашэнню суда. Па-другое, на вас вісіць несплачаных штрафаў, здаецца, на 7000 рублёў. Вам у любы момант па рашэнню суда могуць прыйсці да хаты і апісваць маёмасць. Ці не падставы вот гэта ўсё мной пералічанае ўжо для таго, каб не адмовіць у рэгістрацыі вашай ініцыятыўнай групы? Я думаю, что это не можа явиться подставой, тому что у основном законе прописано, что увогуле нельга зарэгістравацца толькі таму, хто, ну, апроч яшчэ нейкіх чыннікаў, да якіх я не маю дачынення, хто сядзіць у турме. Я пакуль на волі. І у мяне няма пакуль крымінальнай справы па мне. Што тычыцца вопісу, ну, прыйдуць, вынесуць з хаты мэблю, ну, прычым тут ініцыятыўная група? Наадварот, я лічу, тут будет у мяне ў хаце такі перформанс, калі будут яны это выносіць. У меня будут блогеры здымаць, Круткін вершы чытаць, калі будзе на воле, я буду вершы чытаць, будут блогеры, будут СМІ, і я почитаю протоколы, за якія мне давалі по 500 даляров штрафа за інфармацыю про малітвы ля катедры, да, у абарону Курапатаў. Ну, то бок я хочу, каб міжнародная супольнасць паглядзела, за што актывістам выносяць такія прысуды, робяць невыезнымі і апісваюць маёмасць. То бок я хочу, каб быў розгалас, а небяспекі для мяне я зараз не бачу в этом сэнсе. Добра, ініцыятыўная група зарэгістраваная, значит, гэта ўжо дае вам магчымасць хадзіць па людзях, збіраць подпісы і гэтак далей. Но что вы, вот якая будзе ваша тактыка у гэты перыяд, у гэтую частку вот выбарчай кампаніі? Безумоўна, я буду хадзіць і па кватэрах, і я буду стаяць у цэнтры горада штодня. Мая задача да сябе далучыць як мага больш чалавек аднадумцаў і людзей, якія мяне падтрымліваюць, якія ставяцца да мяне з сімпатыяй, таму што чым больш людзей аб'ядноўваюцца, тым важнее наша робіцца місія, разумееш? Наша задача вакол сябе згуртаваць шмат народу. Я вярнуся да ініцыятыўнай групы. Колькі там павінна быць чалавек у ініцыятыўнай групе? Ну, я ведаю, што зараз у нас будзе адзіная ініцыятыўная група, і у нас каля 5000 ужо. Пра гэта спадар Мікола гаварыў, што 5000 запісалася, і такім чынам вот кожнаму з яго 30 кандыдатаў пратэсту будзе такая вот кавалак: вот гэты вот табе група, вот гэта табе група, такім чынам. То есть я да таго, што людзі на ініцыятыўную групу знойдуцца. Знойдуцца, канешне. І кожны дзень гэтыя людзі у мяне з'яўляюцца, і учора чалавек далучыўся, заўчора двое, ну, то бок праблемы няма. Ну, яшчэ ініцыятыўная група засталася з часу кандыдацкай кампаніі ў дэпутаты. Але тым не менш прэзідэнцкая кампанія — гэта агульнабеларуская кампанія. Калі браць парламенцкія выбары, якіх ты брала ўдзел, гэта ўсё ж таки вот Мінск, вот твой выбарчы участак, твой раён там абраны, гэтак далей. Ну вот нейкі такі невялікі кавалак, кавалачак Беларусі. А тут уся Беларусь. Вот ці зможа Вольга Нікалайчык нават на этапе збору подпісаў нешта агульнабеларускае зладзіць, ці гэта ізноўку будзе такая лакальная нейкая вот акцыя? Не, я абсолютно спакойна все гэтыя гады назапашвала па ўсёй краіне сваімі справамі, як кажуць, сабе імя. Да прыкладу, у Гомелі у мяне вельмі шмат знаёмых, у Бярэсці, у Гародні, у маленькіх гарадах. Моя бабуля са слуцкай вёскі, адна з другая з Мар'іна-Горкаўскай вёскі, сваякоў вельмі шмат. Справа не в этом. Безумоўна, будуць акцыі агульнабеларускія, безумоўна, будуць сустрэчы, безумоўна, будуць нейкія мерапрыемства, звязаныя і з маёй творчасцю, можа быць, нейкія прагляды. Дарэчы, 25 год творчай дзейнасці, мне 51, 25 год творчай дзейнасці, то бок буду рабіць нейкія паказы, буду то, што я змагу зрабіць і дамовіцца на нейкіх пляцоўках легальна, я абавязкова буду рабіць. Я буду сустракацца з людзьмі, это вельмі важна. Я умею з імі размаўляць і пачуць кожнага незалежна ад статуса. Но тым не менш прагучала такая фраза: акцыі пратэсту. На акцыі пратэсту выходзяць з нейкім лозунгам, месенджам, як любіць казаць Лябедзька. Вот з якім лозунгам вы будете выходзіць? У мяне два важных на сённяшні момант, две важныя задачи. Першае — это «Лукашенко, сыходзь», каб выборы без Лукашэнкі, новыя выборы без Лукашэнкі, таму што выбараў у нас няма. Другое, гэта не другое, это таксама першае, это незалежнасць. То бок гэта асноўная наша задача — адстаяць сваю незалежнасць і не патрапіць у пастку інтэграцыі да скону. Вось і мы і так у сітуацыі, калі адбылася уже, на мой погляд, культурная каланізацыя. Вось не дапусціць юрыдычнай анексіі, не дапусціць таго, каб мы сталі аўтаноміяй расійскай. Вось это галоўная задача. Два пункты вы назвалі, і зараз я як адвакат д'ябла буду вас правакаваць і спрабаваць разбіць гэтыя абодва ваши пункты. Вы сустракаліся, да, падчас парламенцкай кампаніі тут вот з мінчукамі, але жыццё. Унутры кальцавой і за кальцавой яна насамрэч вельмі розная. І мне вот как бы, ну, сапраўды я зразумеў, что праўду сказали, калі вот зараз поехали с праймерыс это кандыдаты на адзінага, і там было сказано там одной жанчыны, якая так і не прагаласавала ў Глыбокім, здаецца, ці ў Горках, не памятаю уже дзе, сказала: «Ну, яны ўсе казалі про вот вярнуць выборы, выбараў няма, мы тут люди, нам это как бы, мы далёкія, я не пачула нічога вот, чтоб яны сказали про наши патрэбы». За кальцевой про выборы, вот это «верните выборы», мало думают, и люди шмат дзе упэўнены: я-то прыйшоў, я прогаласаваў, вот яны, выборы, і гэтак далей. Ці блізкая гэтая тэза тым за кальцевой дарогай людзям? З людзьмі трэба размаўляць, з людзьмі трэба працаваць. Людзі жывуць кепска, жыццё пагоршылася, якасць жыцця вельмі пагоршылася, людзі разлічваюць толькі на сябе. Мы не чараўнікі, мы таксама звычайныя людзі. Сказаць, што заўтра Лукашэнкі не будзе, таму што я прыйшла ў кандыдаты пратэста і он сеў самалёт і паляцеў кудысьці, да, з краіны. Но гэта ж жарт. Трэба размаўляць з той самай жанчынай і казаць ёй, што пакуль у нас няма вольных выбараў, пакуль у нас пры ўладзе Лукашенко, нічога не зменіцца, ніякія праграмы палітычныя, кандыдацкія не спрацуюць, это просто пустыя абяцанні. Надо сумленна размаўляць з людзьмі і казаць, што, ну, нельга зрабіць немагчымае. Галоўнае просто, каб людзі разумелі, што адбываецца ў краіне, каб людзі разумелі, куды нам далей ісці і за кім. Вось это асноўная сёння моя задача, это то, что мне па сілах, разумееш? І я ўпэўнена, что с этой жанчынай я б паразмаўляла нормально і мы паразумеліся б. Добра, зараз да другой тэзы пра незалежнасць і якая наўпрост увязваецца з прагучаўшымі словамі пра пагаршэнне умоваў жыцця. Мы назіраем за тым, як чарговы абвал курса беларускага рубля, чарговы валютны крызіс нас чакае, наколькі глыбока гэта, паглядзім, але тым не менш гэта падштурхоўвае пэўную частку людзей да таго, што, ну, мы и так там ездили ў Россию на заробкі, а зараз тут зноў у нас дрэнна, можа, нам лепей тую России аб'яднацца, і вот будзе лепей. Я таксама смагу с гэтымі людзьмі паразмаўляць, таму што за апошнія 2 гады я вельмі шмат гляжу, што адбываецца ў Расіі за МКАД. І гэта альбо блогінг, рэальнае жыццё, альбо гэта невядомая Россия, «Настоящее время», ресурс такі есть, «Настоящее время». Я бачу, як жывуць рускія. На заробкі то ў Москву яны ездзяць, добра, що с імі разлічыліся, з беларусамі, з некаторымі, бо некаторых кідаюць, і маіх сваяков таксама кідалі, таму я добра это ведаю. А «Северный поток 2», вось у людзей няма у тых месцах, дзе ён праходзіць, газу ў хатах, прыбіральні на вуліцах. Прычым вось, ну, город Балагое, между Ленинградом и Москвой, сярэднявечча, 19 стагоддзя, як жылі за савецкім часам, няма прыбіральні ў хатах, няма газу, са святлом перабоі. Разумееш, Россия у полной социальной катастрофе, у канаве, у клацы. Путин у своих бриллиантовых запонках сидит у прыбіральні на вуліцы, разумееш? Это ягоны сённяшні вобраз, таму что вся Россия жыве так. Ён не даў, маючы такія ресурсы, не даў свайму народу нічога, ён просто абакраў свой народ. Вельмі людзі рускія не разлічваюць на яго, яны жывуць сваім жыццём: тайга, лес, рэкі, падножны корм, вось, гужавой транспарт, дарог няма. Но няма пра што казаць тут. Просто трэба размаўляць з людзямі і распавядаць пра рэальную сітуацыю в России, жахлівую абсалютна. Вось прэстыжа ў Пуціна няма, гэта яго асноўная праблема. Бабак шмат, а прэстыжа ў клубах міжнародных ніякага, разумееш? Усе бачаць, што ён зрабіў са сваім народам, і нам абсалютна не трэба зайздросціць, як жывуць рускія. Ну, у нас свой шлях. Мы находимся геаграфічна ў Европе, але мы не ёсць Европа, потому что за 25 год Лукашенко на ўзроўні асветы, культуры, маральных якасцяў уласных ён настолько прыбіў гэтыя паняткі. Европа — это ў першую чаргу салідарнасць, Европа — это ў першую чаргу чалавечнасць, Европа — это ў першую чаргу законы працуюць, так, і права міжнароднае працуе, і людзі абаронены, так, працуюць все інстытуты грамадскія. У нас гэтага няма, і сёння на ўзроўні густу, на ўзроўні маральных прынцыпаў, на жаль, наши беларусы многія просто яны, ну, яны не ўспрымуць, яны являются савецкімі людзьмі, грубо кажучы, так, подданными савецкай вот краіны нейкай, якая не ёсць вольнай дзяржавай. Таму да Еўропы нам таксама пакуль што вельмі далёка. Нам зараз трэба ратаваць рэшткі вось таго, чтоб не опусціцца просто уже да стану краіны нейкага трэцяга свету зусім, калі мы будзем жыць просто галодны ў трущобах і сярод бандыцкай мафіі. Каментатары чамусьці пішуць «Ганну прэзідэнты», маючы на увазе Ганну Канапацкую, нягледзячы на тое, што нашим госцям кандыдат пратэсту Вольга Мікалайчык. Тым не менш, Вольга, я ведаю, што калі пачалі вот на Ганну Канапацкую там, скажем так, рознае пісаць у сацыяльных сетках пасля таго, як яна выклала сваё цікавае фото, скажем так, вы выступілі ў яе падтрымку з такого жаночага пункту гледжання ці якога, я так разумею? З жаночага. Мне вельмі прыкра было за тое, что писали: «Выставила тут свой бюст», і в таких абразлівых формах, не сароміліся мужчыны, не сароміліся в выразах таких низкопробных, разумееш? Ну, воюйте вы с уладай, с дыктатурай, что вы воюете З бюстом же ж, с прыгожым бюстом? Ну, неяк так сорамна за мужчынскі гэты, скажем так, псеўдапатрыятычны контент нейкі. Таму я, ось бачыш, сёння таксама прыгожа выглядаю, у меня дэкальте. Вось я лічу, жанчыны беларускія, і так у іх вельмі цяжкое жыццё. Все ж таки Канапацкая прыйшла з апазіцыйнай партыі, яе там расцілі, і як не кажы, яна все ж таки не ў Лукашэнкі бра, все ж таки тата падтрымліваў матэрыяльна, гэта не гранты і не Лукашенко даваў. І увогуле, ну, навошта абражаць жанчын прыгожых? Можа быть, пазіцыя яе мне не блізкая, але, ну, пакуль што мы не ведаем, чым все скончыцца. Можа, гэта будзе пасля афіцыйная адзіная зарэгістраваная кандыдатка, якая пасля скажа: «Ну что, на мой бюст плевали, а зараз ну-ка пошли, становитесь на плошчы под яго», разумееш? Вось, такое Стать тоже. под бюстом. А вдруг она будзе нашим, я кажу, вдруг она наперад павядзе? Мы ж не ведаем, что там у яе ў галаве. Беларускія жанчыны загадкавыя вельмі. Такім чынам, вот можна казаць, что вы, спадарыня Вольга, сёння такую правакацыю устроили адмыслова, так, вот такую сукенку апрануўшы. Так, я вельмі хочу, каб беларускія жанчыны, якія ідуць у кандыдацкія небяспечныя кампаніі, выглядалі прыгожа. Цалкам падтрымліваю вас, хоць вот шмат хто кажа, что вот звяртаць увагу на жаночую прыгажосць, асабліва в эфіры, ну, неяк вот, не знаю, па-сексісцкі, что ли, з іх пункту гледжання. Тым не менш, вот, Вольга, я гляжу зараз, як назіраю за тым, вот як ездзіць група з праймерыз са сваім па рэгіёнах, і гляжу вынікі галасавання. Адзіная жанчына ў групе Вольга Кавалькова, і вельмі мала, ну, она заўсёды там фактычна на апошнім месцы па атрыманых галасах. Что гэта? Наши беларусы не бачаць у жанчыне нейкага патэнцыйнага лідара, прэзідэнта? Не ў гэтым справа. Прэзідэнтам яе, можа, і бачыць, просто зараз людзі цудоўна адчуваюць, што ёсць небяспека заўжды, калі ты ўпісваешься ў апазіцыйную кандыдацкую кампанію. Так, і все ж таки, можа, гэта такая спроба нейк гэту жанчыну адштурхнуць ад этой небяспекі. Я так это бачу. Я не думаю, што ёй не давяряюць там ці яшчэ нешта. Ну, мне просто падаецца, что не женская зараз справа, да, ваяваць тут с уладай, з дыктатурай. Можа, гэта вот такі кантэкст. Я не хочу думаць, что некі іншы. Просто там еще ў кампаніі, ну, такі, ну, Габарэвіч такі прыгожы дядька, так, ён вагу мае, ён давер выклікае. Хоць я ўсім сэрцам за Паўла Севярынца, так. Ну, думаю, что все ж таки пераможа кандыдат БНФ. Янукевич? Думаю, да. А что это так? Ну, мне вот такое адчуванне. Ну, я гляжу зараз па папярэдніх вот выніках галасавання, там, здаецца, з вялікім адрывам Севярынец колькасць галасоў атрымлівае. Ну так цудоўна, цудоўна. Я просто за Паўла руками, ногами, головой, потому что гэта чалавек, які мне блізкі па сваіх вектарах развіцця, па сваёй думцы і па разуменню сітуацыі, па планах. То бок, калі б выйграе Павла, я буду просто плясаць ад шчасця вакол Скажите яго. мне, вот як жанчына, вот все-таки в дадзеным выпадку мне цікава ваше меркаванне: як вы можете падтрымліваць Паўла, які выступае супраць закона аб хатнім гвалце? Тут да Паўла шмат пытанняў. Вот пры ўсім тым, что я просто Павла ведаю з маладосці, ну, як я могу яго не любіць? Таму что весь час мы недзе на вуліцах Менску альбо у Курапатах, альбо нешта Так, чакайце, разам. зараз Ну, мы не пра любоў, а пра закон аб хатнім так, гвалце. Там не толькі хатні гвалт, там ёсць яшчэ перагібы у закліках рэлігійнага парадку, там ёсць праблемы ўвогуле шмат з чым, там было шмат гамафобіі. І якраз такі пытанні ёсць, безумоўна, але разумееш, шмат у нас і атэістаў у краіне, шмат у нас і іншых канфесій, і мусульмане, і іўдэі, і проста людзі, якія і праваслаўныя атэісты. Вось таму тут больш сціпла і больш акуратна трэба. І хатні гвалт — праблема вельмі сур'ёзная, акуратна з ёй трэба. Ну, гэта вось в этом весь Павел. Ён розны, разнастайны, вельмі, на мой погляд, наіўны часам і вельмі простадушны часам. А тут трэба жорстка трымацца нейкага такога накірунку і, можа, не быць такім ужо нейкім апантанным у нечым, у нейкіх Рэтраградам, скажем правил. Я б, ну, не казала ретроград, ну, нешта вот есть такое, крышачку. То, что я з ім абмяркоўваю заўжды. Ну, я ж яшчэ кажу, мне складана быць аб'ектыўнай наконт Паўла, таму што я его вельмі люблю як асобу. І он вельмі самаахвярны, пасіянарны, на мой погляд, чалавек. Это выкапень сёння. Вот пасіянарнасць Паўла — это правда, это рэдкая з'ява, пасіянарнасць сёння такого ўзроўню на Беларусі. Добра, вернемся да Вольгі Мікалайчык. Ўсё ж таки я так зразумеў, что уся ваша прэзідэнцкая кампанія, да, нават не прэзідэнцкая кампанія, а, скажем, праграма вашая прэзідэнцкая, она складаецца з двух пунктаў: Лукашэнка сыходзь і незалежнасць краіны. Выборы без Лукашэнкі. Увогуле я лічу, что І ўсё, і вот раптам здараецца цуд, і Вольга Мікалайчык перамагае на выборах, і что? Мяне не зарэгіструюць. Мяне не зарэгіструюць, я Ну, у не любым выпадку мы чакаем, что у кандыдата там ці у прэтэндэнта нават ужо на кандыдата на прэзідэнты павінна быць нейкая праграма, дзе ён раскажа людзям, што ён, як ён бачыць, з бачання яго, як змяніць эканоміку, як змяніць там Безумоўна, безумоўна. Ёсць это? Гэта праграма, яна агучваецца на другім этапе заўжды, калі скончваецца збор подпісаў і адбываецца рэгістрацыя. Вось у мяне мала надзеі на то, что я зберу подпісы і мяне зарэгіструюць, потому что ўлады мяне реально не любяць і баяцца. Вось зараз step by step, крок за крокам мы будзем ісці ў тым накірунку працы з грамадствам і набіраць людзей, набіраць грамадскі актыў моцны па краіне. Вот это задача нумар раз. Таму что все вынікае з аднаго, з другога, разумееце? Разумееш, ну пра якую праграму эканамічную можна казаць, если у нас элегантна зноў будзе все як заўжды? Вось, ну, пока будзем ісці. Вось гэты месяц, кажуць, у чэрвені, у канцы абвесціць, калі мёртвы сезон, калі ўсе раз'едуцца студэнты, все в адпачынак сыдуць. Ось будзем хадзіць по пустым горадзе, да, і працаваць, і бо ўсе будуць на лецішчах. І паспрабуем вось пабачыць за месяц, за ліпень, что у нас атрымаецца. Тады запрасі мяне, калі ласка, если мы будем все на воле і будзе все цудоўна, мы с тобой паговорым, что я буду рабіць далей і якая моя праграма. Вот, дарэчы, пра сабраныя подпісы. Ты вот кажаш, что не зарэгіструюць, але нават сам факт таго, что сабраць 100 тысяч подпісаў, сказаў Калякін, і я веру яму ў гэтым пункце, что для того, каб сабраць неабходную вот это 100 тысяч подпісаў, трэба, каб на аднаго чалавека працавала каманда як мінімум 5 тысяч чалавек. 5000 чалавек, якія у вас ёсць на 30 патэнцыйных прэтэндэнтаў у кандыдаты. Уже ад пачатка зразумела, что вы неабходную колькасць подпісаў не збярэце, і атрымліваецца, ваш удзел у выбарчай кампаніі абмяжуецца вось гэтым пэўным першым этапам по рэгістрацыі ініцыятыўнай групы, потым збор подпісаў. Колькі это займае? Там два, там до месяца? Месяц. Месяц. Вот летні месяц, калі, як вы правильно заўважылі, усе будуць на дачах, у адпачынках і гэтак далей, паходзіце по пустым горадзе, пакрычыце у пустыя пад'езды, у зачыненыя дзверы: «Выборы без Лукашэнкі», і ўсё, КПД. Ну, ведаеш, КПД, ты хочаш нейкіх цудаў, будзе КПД. Конечно. Будзе нормально ўсё. Я ўжо стаяла 3 месяцы, я бачыла, і падыходзяць людзі, уключаюцца ім на шматвектарная праца праз сацыяльныя сеці, праз СМІ, праз тэлевізію і праз блогінг, праз тэлевізію і замежных краін, той самыя Deutsche Welle включыць, BBC і украінскія тэлеканалы. Ёсць варыянты, RTVI тое самае. Так, ёсць варыянты нейк все ж таки агучыць і заявіць пра сябе. Гаворка ж, цудаў не трэба чакаць, гаворка пра тое, што па сілах, бо інакш увогуле будзем просто сядзець на канапе і грызць сабе губы. Так, я думаю, что мы найдзем варыянт, мы найдзем сярод 30 некага, хто будзе больш моцны, прывабны, харызматычны і ўдалы. Так, мы, можа быць, найдзем сярод тых, хто з наших таварышей з апазіцыі збярэ гэтыя подпісы і зарэгіструецца. Так, таксама варыянт далей працаваць, я фантазую, так, в іх ініцыятыўных надалей групах. Так, вось, каб было просто магчымасць далей весці агітацыю і распавядаць пра сітуацыю ў краіне і ў свеце. Не трэба скідваць геапалітычны момант, вельмі моцны, ён дацісне таксама і Пуціна, і Лукашэнку. Галоўна, трэба вось быць у тэме і на паверхні у той момант, калі эта геапалітыка спрацуе. І мы, это таксама чыннік вельмі важны на сёння. Вось, ну і неяк так я это бачу. То бок я не выключаю, ну, ты ж разумееш, что, да прыкладу, Таня Караткевич, может быть, я не ведаю, может быть, она там не збярэ подпісаў, ну і просто дадуць там или Хайдукевичу ж, таму ён не будзе нават збіраць. Все ж элегантненько, разумееш. Побачым зараз, что скуру мядзведзя дзяліць. Калі па вашых прагнозах уласных ваш удзел абмяжуецца вось зборам подпісам, гэтым этапам выбарчай кампаніі, ці ёсць у планах працаваць на адзінага вот, ад апазіцыі? На Павла Северынца? На Паўла Севярынца ці на Ну, Алексея Янукевича, ці на Юрася Губарэвича? Побачым, можа быць. Вось мне складана зараз что-то сказаць. Побачым, я не выключаю такого цалкам. Ну чаму вот вы раз не склалі: вот у нас план А, вот план Б? Ну, я вот ж ты кажу, я не выключаю гэтага, не выключаю, что калі это будзе Северинец, я этого не выключаю цалкам. А калі гэта будзе Губарэвич? Калі у Губарэвича атрымаецца стаць в авангардзе пратэстоўскіх рухаў, мажліва. Калі ў яго будзе на гэта воля і нейкая ахвярнасць. Пакуль што апроч Павла там я нікога не бачу в этом сэнсе. Вы не думаете, что пратэстоўскія рухі з-за таго, что вот такая ситуация в эканоміцы, у палітыцы складывается, у знешняй палітыцы, яны будуць жорстка спыняцца ўладамі? Я не сумнеюся ні хвіліну в этом. Таму важна, чтобы людзі разумелі: свабода — рэч каштоўная, она дарагая штука. І пасля таго, як справа Сеціва ў Расіі, 18 год яны далі хлопцам, на них шмат чаго павесілі і катавалі людзей, а это уже сталінскія тэрміны. Глядзеў Пуцін, ці пракаўтне расійскае грамадства. На жаль, пракаўтнулі. І 20 тысяч на Немцове дазволены марш — это вельмі мала. Было б 100, был бы яшчэ вынік нейкі. Вось страчваецца вось эта сіла, якая кантралюе ўладу таталітарную. Нам трэба гэту сілу нараджаць, аднаўляць, разумееш, бо будзе крышка ўсім. А за Канапацкую пойдзеце працаваць, калі яна будзе зарэгістраваная кандыдатам? Трэба будзе пачуць, што яна прапануе. Калі яна прапануе вулічны движ, а ў мяне, як кажуць, будзе магчымасць так в гэты движ упісацца, усё можа быць цалкам, калі это будзе моцны вулічны движ. Таму что, ну, можа всякое быць, могуць сутак накідаць за нешта. Сутак накідаюць, зачыняць там как Круткіна на 45 сутак, скоро выйдзе уже. На гэтым выбарчая кампанія і закончыцца. Дзякуй вялікі. Вольга Нікалайчык, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Прамовы. Слухайце і глядзіце нас.